З якога боку не паглядзі, ёсць стымулы, ёсць тое, што вымушае працаваць у гэтым накірунку. Таму я хачу прадоўжыць гэтую работу, якую пачаў даўно, больш 20 год таму у Беларусі, работу журналістам. Я хачу, каб мае ўнукі, которые яшчэ да гэтага часу не бачылі Беларусь, не былі у Брэсце, у горадзе, дзе я нарадзіўся, дзе я пражыў усё жыццё, я хачу з імі пахадзіць по гэтым горадзе, по гэтым прыгожым горадзе, які я люблю. Для мяне гэта вельмі вялікая матывацыя. Будучым пакаленням я б пажадаў, каб яны ніколі не ведалі, што такое міністэрства інфармацыі і што такое цэнзура. Таму што журналісты павінны быць свабоднымі людзьмі і павінны казаць людзям праўду. Ну, таму вось, напэўна, такія асноўныя пажаданні.